Вітаю вас, сябры. Напэўна, ўжо ў эфіры бачу сябе так. Зараз трошкі падрыхтуемся, я пачакаю, пакуль далучацца да нас яшчэ сябры. Паведамлю, што адбываецца ў астатні час у нас, і ў мяне сёння такая велічэзная падзея. Сёння дзень народзінаў нашых сяброў, і таму, канешне, гэта першая навіна, якую бы я хацела асвяціць. І трошкі распавесці пра людзей, з якімі побач я знаходжусь у астатні час, і якія насправді сталі мне не проста знаёмымі, не проста людзьмі, якія побач са мной, але і тымі сябрамі, той сям'ёй, якая зараз мяне таксама абараняе усімі магчымымі спосабамі, якія проста даступныя маім братам, сёстрам, калі так можна казаць, пра народную грамаду. Зараз мае сябры, на жаль, знаходзяцца хто за кратамі, хто па-за межамі Менску, нават людзі павінны хавацца, але ў той жа час мы побач адзін з адным і ў думках, і словам падтрымуем. Сёння я бачыла, вітаю, Інна, сёння я бачыла зверненне Веранікі Мішчанка да Сергея і да Валентина, і, канешне, я б хацела далучыцца да яе жадань, да яе віншавань і ад сябе таксама распавесці свае меркаванні пра людзей, якія зараз, на жаль, не побач са мной, не фізічна, але ў думках мы разам. Сергей з Парыж. Гэта цудоўны чалавек. Гэта ідэйны генератар у народнай грамадзе. Гэта чалавек, якому належыць велічэзная колькасць лістовак, відэа, файлаў. Ён цудоўныя пасты размяшчае ў Facebook. І Сергей вельмі цудоўны мой сябар прыватны. Канешне, мы знаёмыя, і мы разам працуем, і мы разам абмяркоўваем падзеі, якія адбываюцца ў нас. Зараз Сергей, на жаль, знаходзіцца за кратамі на Валадарскага. Толькі што ў суполкі я размясціла інфармацыю, якім чынам мы можам яго ў тым ліку падтрымаць, якім чынам мы можам звярнуцца да яго. Таму, калі ласка, калі не складана, звярніце ўвагу, асабліва тых, хто ў Менску, хто ў Беларусі, вы можаце дапамагчы нам інфармацыйна, вы можаце дапамагчы нам маральна. Я казала пра тое, што я не буду карыстацца манетызацыяй, але ў свеце тых падзей, якія зараз у Беларусі адбываюцца, на фоне тых штрафаў, якія вешаюць маім сябрам, я палічыла, што неабходна гэта зрабіць. І на некаторых маіх відэа будзе рэклама, будуць, мабыць, нейкія рэчы, якія вам не вельмі падабаюцца, але з свайго боку я лічу, што зараз любая падтрымка, і грашовая, і маральная, і падтрымка сямей, яна вельмі важлівая. Таму сёння праз камеру я хацела б звярнуцца да сябра Сергея, які знаходзіцца на Валадарскага. Яму шьюць крымінальную справу па часціне 1 артыкулу 342. Гэта нібыта ён заклікаў да ўдзелу ў нейкіх масавых акцыях, што з'яўляецца абсалютнай брахнёй. Гэта звінавачванне да патрыота, да беларуса. Сергей для мяне гэта вельмі афігенны матыватар. Ён ніколі не даваў апускаць рукі. Калі мы спрачаліся паміж сабой, я заўсёды прымала яго бок. Таму што я ведаю, што ён вельмі творчы чалавек. Так, ён вельмі хуткі, ён вельмі мабільны. Гэта чалавек, які за некалькі хвілін проста падымаў чаты. Ён выходзіў са мной у стрымы. Не заўсёды я з ім пагаджаюсь, але ён у дэмакратычнай краіне маў бы права на думку. На жаль, падчас дыктатарскага рэжыму яму нельга размаўляць, нават праз манітор. Ён быў звінавачваны ў тым, што пакладаў кветкі разам з Мікалаем Статкевічам. Зараз яго звінавачваюць у тым, што ён прымаў удзел у нейкай арганізацыі чагосьці там. Зразумела, што гэтыя справы, яны пад сабой не маюць ніякага фундаменту, то бок яны абсалютна фэйкавыя. Проста тое, што рабіў Сергей, не падабаецца ўладзе. За гэта мы яго і цануем, за гэта мы яго любім.
За тое, што ён крэатыўны, ён малады, прыхожы, разумны. Мы вельмі шануем яго працу. І мы перахапілі за ім. Зараз, калі ён знаходзіцца не побач з намі, мы за яго робім тое, што ён бы мог забіць, будучы на волі. Так, прыбраўшы Сергея, яны не прыбралі ідэі. Я ў тым ліку буду дапамагаць сваім сябрам і рабіць усё магчымае, каб яны хутчэй павярнуліся да нас. Мікалай Статкевіч і Сергей Спарыш зараз знаходзяцца на Валадарскага. Яны, умоўна, побач адзін з адным. Ідэйныя, разумныя, прыгожыя беларусы, якія адбываюць умоўны нейкі тэрмін. Мікалаю Статкевічу уже прад'явілі звінавачванне, Сергею яшчэ пакуль толькі шыюць гэтую артыкул. Сапраўдных беларусаў, прыгожых беларусаў садзяць на тэрміны, на сотні. Зраднікі ходзяць на волі. На жаль. Гэта праўда ў Беларусі, з якой мы зараз сутыкнуліся. Таму, Сергей, я спадзяюся, што ў хуткім часе ты побачыш мяне. Я смогу тебе абняць. Я, як ты кажаш, не падыходзьце да мяне, таму што, магчыма, у мяне ўшы. Мне ўсё роўна, што ў цябе. Я вельмі сумую за табой, мне вельмі цябе не хапае зараз. Таму што ты вельмі натхняў. Я спадзяюся, што вось такім чынам, калі мы будзем крычаць пад Валадарскага цябе, гэта будзе ў хуткім часе. Такі умоўны спойлер для нашых тых, хто глядзіць і сцежыць за намі. Мы будзем гэта рабіць. Таму што яны сапраўдныя беларусы. Таму што яны адстойваюць незалежнасць Беларусі. Таму што яны робяць Беларусь прыгожай. Сваёй прысутнасцю тут, а не за мяжой. Таму, Сергей, я шчыра вітаю цябе з тваім 34-м днём народзінаў. Ты шчыры чалавек, ты прыгожы чалавек. Мы зараз робім усё магчымае, каб падтрымаць твою жонку і тваю... Ну, сёння Вераніка распавядала, цябе вельмі любіць твая цёшча. Гэта цудоўна. Ты гэтага заслугоўваеш. І зараз вось гэтыя энергетычныя, мабыць, праменьчыкі, якія ў мяне ёсць, я б хацела накіраваць у твой бок. Я памятаю пра цябе, я думаю пра цябе кожны дзень. Я думаю пра ўсіх іншых, хто зараз знаходзіцца не побач з намі. Я абяцала не плакаць, не баяцца і не прасіць. Зараз я, напэўна, парушу два сваіх правіла, і ўсё ж такі я заплачу і папрашу дапамогі ў нашых сяброў. Падтрымайце, калі ласка, лістамі. Падтрымайце сем'і людзей, якія знаходзяцца за кратамі. Гэта вельмі важліва для нас. Любы пост у Facebook, любое паведамленне ў Telegram. Сёння віншуем Сергея Спарыша. Зараз я распавяду, хто сёння таксама у нас з'яўляецца такім нашым сябрам з днём народзінаў, якога трэба прывітаць. Любая ваша падзея, любой ваш крок, які вы зробіце ў бок нашых палітвязняў, я нагадаю, зараз 24 чалавекі ў Беларусі. На 18 з іх адчынены крымінальныя справы. Для нас гэта ўсё вельмі сур'ёзна. Не забывайце пра шэрага кота. Ён у нас адзін. У яго нікога няма, акрамя нас з вами. Я дадала інфармацыю, скарыстайцеся ёю, не сядзіце збоку і не рабіце выгляд, што вас гэта не кранаецца. Гэта кранаецца зараз кожнага беларуса. Таму, Сергей, чакай ад нас лістоўкі. Мы будзем крычаць. Мы будзем рабіць нейкія рэчы, каб кожнаму нагадаць, што вы зараз за кратамі, таму што давалі нам магчымасць распавядаць то, што адбываецца ў Беларусі. Я чакаю цябе дадому. Я прывітаю цябе асобна, канешне, абавязкова. Мы прывітаем, уся народная грамада, твая сям'я. Мы будзем побач з табой. Няхай гэтыя думкі, якія зараз з намі, яны не крануцца цябе, мабыць, праз тых, хто трапіць альбо даведаецца побач з табой, што мы вас не бросаем і мы пра вас не забываем. Учора я распавядала пра цябе ў стрыме Сашы Беспалага. У мяне была такая магчымасць. Таму, сябра, калі ласка, трымайся, мы ў хуткім часе павернемся за вами, каб выцягнуць вас з гэтых подлых рук гэтай злачыннай улады. Я шчыра цябе жду дадому. І сёння
Дзень народзінаў у яшчэ аднаго цудоўнага чалавека. Чалавека абсалютна, на мой погляд, нестандартных. Ён цікавы зоўнешні, ён цікавы ўнутры. Ён вельмі светлы чалавек. Я цягнуся да яго думак. Гэта адзін з тых немногіх людзей, да каго я дзейсна прыслухоўваюсь. Валентин Троцкі. Можна сказаць, што гэта такі жыццёвы настаўнік мой. Я сцежу за тым, што ён робіць, я прыслухоўваюсь да таго, што ён мне кажа. Я прыслухоўваюсь да таго, што ён кажа для іншых людзей. Таму што ён заўсёды праў. І гэта клёва, што побач са мной знаходзяцца такія людзі. Людзі, якія абараняюць. Людзі, якія накіроўваюць на добрыя справы. Людзі, якія дапамагаюць і маральна, і фізічна. Гэта чалавек, з якім мне ніколі не бывае страшна. Гэта чалавек, які нясе сцяг народнай грамады па плошчы. Гэта выглядае вельмі шалена, на мой погляд. Калі ты загубіўся, шукай сцяг. Таму што побач з сцягам заўсёды Валентин Троцкі. А там, дзе Валентин Троцкі, там заўсёды спакойна і вельмі прыемна знаходзіцца. Ён энергетычна вельмі моцны чалавек. Валентин, я віншую вас з вашым днём народзінаў. Я дзякую судьбе за тое, што яна дала мне магчымасць пазнаёміцца з вами. Вы таксама украінскага паходжання. Я ведаю, як вы ставіцеся да Украіны. Я ведаю, што для вас таксама ў сэрцы і ў душы турбуюць дзве краіны, гэта Украіна і Беларусь. І вы ўсё аддаеце заради таго, каб у гэтых краінах было ўсё самае лепшае, ўсё самае шчырае, ўсё самае прыгожае. Мабыць, таму я побач з вами. Мабыць, таму я хачу вам вельмі пажадаць, нарэшце, каб вашыя мары збыліся і вы пабачылі на прыватныя вочы тыя краіны вольныя, дэмакратычныя, аб якіх вы так марыце. Гэта галоўнае, што я хацела бы сёння вам сказаць. Канешне, здароўе, гэта вельмі важліва. Цудоўныя словы былі напісаны падчас, калі вы адбывалі тэрмін на Акрэсціна. Мы былі побач з вамі ў думках. Зараз вісяць яшчэ 15 сотняў неадбытых, і я вельмі спадзяюся, што яны так і застануцца ў вашым жыцці неадбытымі 15 сотнямі, таму што я мяркую, што тыя справы, якія вам шыюць, яны абсалютна злачынныя. На кожным судзе я побач з вами, нават калі трансляцыі праходзяць праз скайп. На кожным судзе я крычу вам «Жыве Беларусь», і я чую, што вы мне адпавядаеце. Я хачу казаць вам «Жыве Беларусь» у вочы, трымаючы вас за руку, знаходзячись побач з вами, падтрымваючы нашых сяброў, падтрымваючы нашых братоў, сестёр з народнай грамады. Так, мы дзейсна сапраўдная сям'я. Гэта клёва. Я вельмі рада, што такія людзі, як Вераніка, Сергей Спарыш, Валентин Троцкі, паімённа скажу Алексей, Александр, Галя, Ігор і вялікая колькасць людзей, Антаніна, Анжеліка. Мы адзіныя ў думках, і вельмі цікава сёння пасля перагляду стрыма з Веранікай моя мама сказала, які ж вы розныя, і кожны з вас лідар. Імёны, якія я пералічыла, гэта дзейсна людзі, якія з'яўляюцца лідарам. Гэтаму нас вучыў Мікалай Статкевіч. Ён ніколі не быў для нас пастарам. Ён заўсёды на кожным сходзе нам казаў, вы кожны прыватна адпавядаеце за сваё жыццё. Кожны прыватна з вас адпавядае за тое, што адбываецца ў вашай краіне. Кожны з вас лідар. І сёння, напэўна, мы як лідары хацелі б ад сябе даведацца дакладна, дастукацца да беларусаў. Кожны беларус з вас лідар. Калі вы хацеце бачыць сваю краіну прыгожай, адукаванай, разумнай, з шчырымі людзьмі, сумленнымі судамі, празрыстай эканомікай, быць у еўрапейскай сям'і, вы павінны станавіцца лідарам. Кожны з вас. Не шукайце пастараў. Не шукайце, што нехта прыйдзе і скажа вам, што трэба рабіць. Вы ўсё ведаеце самі.
Беларусы разумныя. Я шчыра дзякую ўсім тым, хто зараз праводзіць нейкія акцыі у падтрымку нашых палітвязняў. Яшчэ раз нагадаю, 24 палітвязня, 18 крымінальных спраў. Гэта тая цана, якую мы зараз сплочваем за тое, што мы хацім быць вольнымі. За кратамі зараз сапраўдныя беларусы, нацыяналісты. Людзі, якія выходзілі пад БЧБ сцягам, пад нашым родным сцягам. Людзі, якія ведаюць словы пагоні, нашага гімна. А ніводнага зрадніка за кратамі зараз няма. Падтрымвайце ўсіх, пішыце лісты, накіроўвайце паведамленні сем'яў тых, хто знаходзіцца зараз там. Пішыце на Акрэсціна, там вялікая колькасць людзей. Пішыце на Валадарскага, там знаходзяцца нашы людзі, якія адбываюць нейкія ўмоўныя тэрміны і звінавачаныя па крымінальных справах. Гэта вельмі важліва. Праводзьце акцыі салідарнасці у тым выглядзе, у якім вы мяркуеце, што яны будуць максімальна бяспечныя для вас. Мы не можам страчаць беларусаў. Нас вельмі мала. Нас фізічна вельмі мала. Я шчыра дзякую тым беларусам, хто зараз знаходзіцца за мяжой. Вы вельмі натхняеце нас. Таму што калі вы выходзіце пад БЧБ сцягамі, мы ведаем, што мы робім усё правільна. Таму што вы таксама выходзіце пад БЧБ сцягамі. І паказвайце нам, што вы салідарныя. Калі у вас ёсць магчымасць павярнуцца на радзіму і дапамагаць нам тут, весці тую барацьбу, якую зараз нам фактычна падкінула ўлада, спачатку не даўшы нам нават правесці спакойна пікеты, выкрадаючы людзей на вуліцы, не толькі актывістаў, але і звычайных людзей. Зараз прыходзіць вялікая колькасць паведамленняў, дзе людзей проста выкрадаюць на вуліцы, мы нават не ведаем, хто яны. Гэта нашыя беларусы. Таму тыя, хто знаходзіцца за мяжой, распаўсюджвайце інфармацыю. Гэта важліва таксама для вас. Калі вы не хацеце страціць краіну, то кожны павінен стаць у ланцуг, у думках і трымаць яе. Гэта наша з вамі справа. Ніхто, акрамя нас з вамі, гэтага не зробіць. Ніколі, таму што гэта нашая краіна. І мы тут гаспадары. Гэта запісана ў Канстытуцыі. Людзі, якія парушаюць Канстытуцыю, будуць за гэта адпавядаць. Таму сёння мой спіч накірованы да маіх сяброў, фактычна да маіх братоў, да Валянціны і да Сергея. Я вас люблю, хлопцы, вельмі-вельмі моцна. Гэта вельмі шчыра. Я вам дзякую за тое, што вы беражыце маю краіну. Гэта вельмі важліва для мяне. Я шчыра дзякую усім тым, хто зараз знаходзіцца ва ўкраіне і таксама не дае гвалтаваць гэтую краіну. Друзі, вы кращі в свеце. Усё, што я магу страціць, гэта страціць Беларусь і Украіну. Я раблю ад сябе ўсё магчымае, каб гэтага не адбылося. І, на жаль, зараз, страціўшы Беларусь, вялікая верагоднасць таго, што будзе пад ударам Украіна. Я не магу гэтага дапусціць. Таму да астанняй хвіліны я буду знаходзіцца тут і рабіць усё магчымае, каб мы далучыліся да еўрапейскай сям'і, змаглі атрымаць дапамогу, інфармацыйную дапамогу, абарону, якую яны могуць нам даць. Таму што, на жаль, зараз зноў паднялі тэму паглыбленай інтэграцыі. Беларусы супраць. Беларусы – гэта нацыя. Беларусы толерантныя. Беларусы не ўмеюць гвалтаваць. І стаць на адзін узровень з краінай-агрэсарам нам не цікава. Таму што мы разумныя, мы прыгожыя, і мы хацім атрымаць адукацыю. Мы хацім быць карыснымі для сваёй краіны. Мы не раслі для таго, каб ваяваць з кімсьці. Нам гэта не цікава. Таму чакаем нашых сяброў. Мы пра вас памятаем, мы вас любім. Я сумую па Веранікі. Я сумую па пані Марыне. Мы бачымся зараз, на жаль, вельмі рэдка. Але ў той жа час у думках я з маёй сям'ёй. Я з народнай грамадой. Я вас не пакіну.
Я буду рабіць усё магчымае, каб усе дзеткі з гэтай сям'і былі разам. Миколай Статкевич, Сергей Спарыш, Валентин Троцкий, Вероника Мищенко, Марина Адамович, Алена Филатова. І великая колькасць людзей – гэта сям'я народнай грамады. Я бачу чат. Я шчыра дзякую вам за тое, што вы сцежыце за тым, што адбываецца ў Беларусі. У мяне з'явілась немаленечкая магчымасць выйсці ў эфір, і я з задавальненнем гэта раблю. Вельмі важлівая інфармацыя. Зараз мы звярнуліся да суполак, якія дапамагаюць збіраць грошы на штраф. Мы звярнуліся, вы ведаеце, што мала-мола прыбралі пляцоўку, на ёй мы збіраць не можам кошты, і мы звярнуліся да суполкі BuyHelp, і яны параілі нам адчыніць прыватныя рахункі, і яны будуць дапамагаць нам збіраць кошты. Яны будуць распаўсюджваць гэтыя рахункі. Звычайна ад народнай грамады будуць нашыя прыватныя карткі пад іх відэа і пад іх паведамленнямі, але беларусы, калі ласка. Калі у вас ёсць пустыя карткі, у вас ёсць доступ да іх, дапамагайце пляцоўкі BuyHelp збіраць гэтыя кошты. Таму што велічэзная колькасць праблем, калі не сплочваюцца штрафы. Сёння Вераніка распавядала, што уся тая нерухомасць, якая ёсць, яе могуць альбо атабраць у рахунак штрафаў, і яны вымушаны яе прадаваць, каб рукі ўлады не дацягнуліся да таго, што ёсць. Таму дапамагайце. Я не кажу, што мы збіраем прыватна для актывістаў народнай грамады. Мы збіраем для ўсіх. Пляцоўка BuyHelp. Нашыя прыватныя карткі. Хто не баіцца, а прыйшоў час не баяцца. Калі ласка, дапамагайце, звяртайцеся да валанцёраў, яны дапамогуць гэта зрабіць вам. У мяне таксама зараз адчынена картка, можна яе папоўніць, і мы накіруем гэтыя грошы на штрафы таксама. І дапамагайце актывістам, гэта вельмі важліва. Актывіст – гэта не толькі выключна партыйны чалавек. Актывіст – гэта кожны грамадзянін Беларусі, якой марыць аб тым, каб яго краіна была лепшай у свеце. Калі вы кажаце «Жыве Беларусь», вы актывіст. І гэта клёва. Таму «Жыве Беларусь» павінна гучаць паўсюль. Я бачу чат. Сочым. Шчыры дзякуй, што сочыце. Ёсць невялічкі час, у мяне такой перапыначак невялічкі, зараз зноў іду працаваць. Аксаначка, Ёна, пан Васыль, Андрій Биченко, Назім, Олекса, Антанас, Тамерлан, Миколай Миколаевич. Шчыра дзякую вам. Шчыра дзякую, што сцежыце. Калі ласка, зараз з'явілася інтэрв'ю маё з Сашай Беспалым на яго канале. Хто не ведае, як знайсці Александра Беспала, калі ласка, у мяне на плашачкі ёсць мае сябры. І там я дадавала інфармацыю на яго канал, і ў хуткім часе я зараблю інфармацыйны блог. Мы дамовіліся, што Александр яго закрэпіць. І таксама смагу там дакладна распавесці аб чым стрым. І, да рэчы, я сёння, калі яго праслухоўвала, мне не было магчымасці пераглядаць, але я праслухала яго. Я зразумела, што ў мяне такі шторм у галаве, што проста капец. Трэба трохі, напэўна, заспакоіцца, неяк правесці нейкую акцыю смешную у падтрымку нашых палітвязняў, каб галава трохі падпачыла, таму што, як кажуць в Украіне, на галаву не налазіць. Тое, што зараз адбываецца, але мы трымаемся. Нас немагчыма зламаць, нас немагчыма разгарнуць ад тэмы Беларусі. Беларусь нашая краіна, і мы будзем яе абараняць. Таму так, вы маё натхненне, я вам шчыра дзякую. Я вас бачу, я вас чую, я з вами размаўляю. Час ад часу пастараюсь выходзіць усё ж такі ў стрымы, таму што гэта вельмі важліва для нас. Таму падтрымвайце канал Народная грамада, падтрымвайце мой канал, падтрымвайце актывістаў і тых людзей, якія зараз знаходзяцца, на жаль, за кратамі.
у маёй суполкі я пакінула паведамленне, якім чынам вы можаце дапамагчы зараз нашым палітвязням. Калі ласка, лісты хутчэй за ўсё не дайдуць, але няхай баляць рукі ў тых, хто вымушан іх будзе перакладаць з тумбы на тумбу. Гэта важліва, няхай яны бачаць, што нас багата. Гэта будзе ціснуць на іх вельмі маральна. Таму маленечкая паштоўка, а лепей з гербам пагоня, я ўпэўнена, будзе іх проста вельмі раскачваць, і, мабыць, яны задумаюцца над тым, што адбываецца. Таму шчыры дзякі. Антанас, я не сказала ананас, Антанас гэта мой сябар, вы што? БСБ суполка, так, зараз будзем і з ёй працаваць таксама. Таму Антанас гэта мой Антанас сябар, Антос я яго называю, таму што Антанас мне незручна казаць. Андрэй Рагоскі, вітанечка шчырая. Вось, все распавела вам пакуль так. Трымаем строй, як то можна сказаць, казаць. Вось, робім нейкія рэчы прыемныя для нашых сяброў. Я буду працаваць з маёй сям'ёй, з маёй народнай грамадой і сябры. Сёння, калі ўсё будзе добра, адбудзецца цудоўны інтэрв'ю на канале Народная грамада. Ужо зрабілі анонс. Я не буду спойлерыць, хто яго будзе праводзіць, якім чынам яно будзе адбывацца. Вы ўсё пабачыце на прыватныя вочы увечары. Таму далучайцеся на канал Народная грамада. Я вам абяцаю, што вы правядзеце цудоўны вечар у цудоўнай кампаніі. Апечатка спешила. Нічога. Я таксама памыляюся. Я ўчора памылілася падчас, калі мы з Александром размаўлялі, я сказала, што у нас 24 крымінальныя справы адчынена. Я памылілася, таму што 24 палітвязня і 18 крымінальных справ. Але я так, дзе цэнзура, няма ў мяне на канале цэнзуры, таму не баламуце, не каламуце воду, калі ласка. Цэнзура ў выглядзе маіх ключыкаў, мае ключыкі лепшыя ў свеце. Гэта людзі, якім я давяраю свой чат, таму цэнзуры тут няма. Так, шчыры дзякуй, пабачымся ў хуткім часе. Я паспрабую правесці стрым свой на канале. Мы абмяркуем астатнія падзеі. Нагадваю, выбараў у Беларусі не існуе, таму, калі ласка, мы абмяркоўваем не тых умоўных кандыдатаў, якія засталіся, а тых людзей, якія маглі стаць кандыдатамі, але палічылі, што іх трэба зачыніць за краты. Сапраўдная апазіцыя, сапраўдныя лідары апазіцыі зараз не побач з вами. Таму я вам нагадваю, галоўныя ліца сядзяць за кратамі. І нам трэба пра іх думаць кожны дзень. І нагадваць гэтай уладзе, што яны не пакінуты і яны не забытыя. І мы будзем адстойваць іх правы. І ў тым ліку праз міжнародныя суполкі. Збіраем інфармацыю і дапамагаем нашым сябрам. Я вас шчыра люблю. Жыве Беларусь, слава Украіне і пабачымся ў хуткім часе. Дзякуй шчыра.